Мінску 18 гадзіна. Добрый вечар. У студыі аб'ектыву Аліна Коўшык. Аб'ектыў. Першая ў Беларусі дакладная і незалежная ад уладаў інфармацыйная тэлеперадача. Непасрэдна з твайго гораду і вобласці. Поўная інфармацыя без цэнзуры. У студыі Белсату найцікавейшыя каментары, гарачыя дыскусіі, агляды незалежнай прэсы. Якія правы мае грамадзянін у супрацьстаянні з уладамі? Як заснаваць сваю фірму? У нас уся праўда пра палітыку, эканоміку і фінансы. Выходная з Белсатам – гэта час для аматараў кіно. Кінамайстры, аператары і зоркі сусветнай кінематаграфіі. Амбітныя творы і хіты кінатэатраў. Ніндзя! На Белсаце кожны знойдзе нешта для сябе. Камедыі, баевікі, драмы і кіно для ўсёй сям'і. Толькі ў нас незалежная дакументалістыка і рэпартажы наўпрост з Беларусі. Пабач на ўласныя вочы невядомую Беларусь і гісторыі яе жыхароў. На Белсаце гісторыя без белых плямаў. Рэчаіснасць без афіцыёзнай рэтушы. Штодня на Белсаце найлепшыя серыялы апошніх сезонаў. Нават юрысты з Бостону не дапамогуць там, дзе за справу бярэцца сапраўды цвёрды коп. Выгодна ўладкуйся ў фатэлі і падрыхтуйся да сустрэчы са змрокам злачыннага свету. На Белсаце Беларусь з вясёлага боку. Пакаштуй абсурднага гумару з Сашай Серожы. Нашым сатырыкам палец у рот не кладзі. А вот у лифта кто корабль? Соседи. Соседи. А кто заливает? А кто по субботам напивается и орет у мусоропроводе? Я чего рад? Вы глядаеце першую серію программы Yo Life. У цябе ўласны погляд, выкажы яго. Будь актыўны, уключы Yo Life. На Белсаце з кожным днём усё больш музыкі. На сцэне беларускі рок, гіп-гоп, андэграунд. Запрашаем у наше музычнае падарожжа па Беларусі. Найноўшыя кліпы, сустрэчы з музыкамі, канцэрты і фестывалі. Мы паўсюль там, дзе б'ецца сэрца Беларусі. Белсат. Твое право выбору.